Сусветныя саундтрэкі 3 на біс. Сімфанічны аркестр Гомеля прадставіў канцэртную праграму на сцэне Палаца культуры чыгуначнікаў. Кароль Леў, Шерлак, Гладыятар, Код да Вінчы, Інтэрстэлар. Саундтрэкі да гэтых фільмаў любімыя мільёнамі людзей і кожны раз выклікаюць захапленне, асабліва ў жывым гучанні. Гэтыя і іншыя вядомыя мелодыі выканалі для гасцей вечара Гомельскі сімфанічны аркестр пад кіраўніцтвам Мурада Асуіла і салісты калектыву.